Вітаю! У гэтым відэа я хочу распавесці пра сонечныя зацьменні і абавязкова скажу, калі жыхары Еўропы змогуць убачыць наступнае поўнае сонечнае зацьменне і ці будзе яго відаць на тэрыторыі Беларусі. Таму абавязкова даглядзіце гэта відэо да канца, каб даведацца пра дакладную дату і ведаць лепшае месца для назірання. Сёлета мы сталі сведкамі адразу двух сонечных зацьменняў. Але пагаворым адразу пра поўнае сонечнае зацьменне, якое адбываецца, калі месяц праходзіць паміж сонцам і зямлёй і цалкам закрывае сонечны дыск. Поўнае сонечнае зацьменне пачынаецца з частковага. Месяц становіцца бачны над дыскам сонца. Здаецца, што месяц адкусіў кавалак ад сонца. Наступная фаза – гэта пачатак поўнага зацьмення. Месяц закрывае ўвесь дыск сонца. Назіральнікі, якія знаходзяцца ў цені месяца, могуць убачыць эфект дыаментавага кольца і чёткі Бэйлі непасрэдна перад поўным зацьменнем. Чёткі Бэйлі – гэта паслядоўнасць яркіх плям уздоўж месяцовага лімба, а дыаментавыя кольца – гэта аптычны эфект, які назіраецца за імгнення да пачатку поўнай фазы сонечнага зацьмення або праз імгнення пасля яе заканчэння. Калі апошнія прамяні сонечнага святла праходзяць праз край месяцовага дыска, на небе як быццам бы успыхвае кольца з яркім дыаментам. Далей ідзе поўнае зацьменне. Месяц поўнасцю закрывае дыск сонца. Бачная толькі карона сонца. Гэта самая драматычная стадыя поўнага сонечнага зацьмення. Тым часам неба цямнее, тэмпература на зямлі зніжаецца, а птушкі і жывёлы часта заціхаюць. Наступная фаза сканчэння поўнага зацьмення. Месяц пачынае выдаляцца і сонца зноў з'яўляецца. Тыя, каму пашчасціла апынуцца ў цені месяца, могуць зноў назіраць чёткі Бэйлі і эфект дыаментавага кольца адразу пасля канца поўнага зацьмення. І ўсё гэта заканчваецца частковым зацьменнем, калі месяц пакідае дыск сонца. Першае сонечнае зацьменне гэтага года адбылося 8 красавіка, і гэта было поўнае сонечнае зацьменне. Зацьменне перасекла паўночную Амерыку, праклаўшы дыяганальную лінію з паўднёвага захаду на паўночны ўсход, ненадоўга пагрузіўшы ў цемру населеныя пункты Мексікі, ЗША і Канады, размешчаныя ўздоўж яго шляху. Сонца было цалкам закрыта месяцам на так званым шляху поўнага месяца, шырыня якога складала прыблізна 185 кіламетраў, а даўжыня 16 000 кіламетраў. А калі хтосьці з вас жыве на поўдні Чылі або Аргенціны, то зусім недаўна вы маглі назіраць кальцападобнае сонечнае зацьменне з надзвычайным вогненным кольцам. Кольцападобнае сонечнае зацьменне падобна на поўнае зацьменне ў тым сэнсе, што здаецца, што месяц праходзіць па цэнтру сонца. Розніца ў тым, што месяц занадта малы, каб цалкам закрыць сабой дыск сонца. Паколькі месяц круціцца вакол зямлі па эліптычнай арбіце, яго адлегласць ад зямлі можа вар'явацца ад 356 400 да 406 700 кіламетраў. Так што калі месяц знаходзіцца на крыху большай адлегласці ад зямлі, ён не можа цалкам закрыць сонца. Толькі 175 000 чалавек жывуць у межах шляху зацьмення, якое адбылося 2 кастрычніка. Месяц пакрыў каля 93% сонечнага дыска, што робіць вогненнае кольца даволі рэдкай з'явай. Адным з самых зручных месцаў для назірання зацьмення быў востраў Пасхі, дзе натоўпы назіральнікаў за небам з усяго свету сабраліся, каб назіраць за нябеснай падзеяй. А ўсе астатнія маглі назіраць за падзеі онлайн. Я заўсёды дзялюся цікавымі падзеямі і навінамі ў сацыяльных сетках. Я буду рады новым падпісчыкам. А ў наступным годзе нас чакае 2 частковых сонечных зацьмення. Першае адбудзецца 29 сакавіка, і яго будзе відаць на тэрыторыі Беларусі. Але вы зможаце ўбачыць усяго драбнюткі кавалачак месяца на фоне сонца. Другое ж 21 верасня будзе відаць на паўднёва-ўсходнім узбярэжжы Аўстраліі, ва ўсходняй частцы вострава Тасманія і Новай Зеландыі. А наступнае кальцападобнае сонечнае зацьменне, падобнае на тое, якое ўжо было 2 кастрычніка гэтага года, адбудзецца гэтак жа без нас. І адбудзецца яно 17 лютага 2026 года. Яго будзе відаць у Антарктыдзе. А вось самае цікавае для тых, хто яшчэ працягвае глядзець гэта відэо, нас чакае 12 жніўня 2026 года. І гэта будзе першае за 27 год поўнае сонечнае зацьменне ў Еўропе.
Яго будзе бачна ў Грэнландыі, Ісландыі і Іспаніі. У момант найбольшага зацьмення поўная фаза працягнецца 2 хвіліны і 18 секунд. Поўнае сонечнае зацьменне будзе мець доўгі і шырокі шлях. Падарожжа складае 8260 кіламетраў, на працягу якога цэнтральная цень месяца будзе шырынёй 293 кіламетра і зойме 96 хвілін, каб прамільгнуць над нашай планетай. Адным з лепшых месцаў для назірання, акрамя ледзяных прастораў Грэнландыі, будзе сталіца Ісландыі Рэйк'явік і заходняя частка гэтай краіны на востраве. Сонца будзе яшчэ адносна высока над гарызонтам перад тым, як яно цалкам схаваецца за месяцам. Таксама нядрэнныя умовы і на паўднёвым захадзе Іспаніі. Таму, калі вы яшчэ не былі в Іспаніі, то гэта выдатны шанец наведаць гарады, якія ляжаць на шляху зацьмення, і добра правесці жнівеньскі адпачынак у гэтай цудоўнай краіне. Ну і гэтыя іспанскія вандроўкі, што наконт Беларусі. У нашай краіне гэта будзе выглядаць як частковае сонечнае зацьменне. Але, на жаль, сонца ў самы цікавы момант будзе заходзіць за гарызонт. Адным з лепшых месцаў будзе Гродна. У дадзенай сітуацыі, чым заходні, тым лепш. У сімуляцыі ў стэларыуме я выкарыстоўваю матэматычны гарызонт, таму неабходна ўлічваць ландшафт мясцовасці, лясы і іншыя перашкоды. У самай максімальнай кропцы зацьмення сонца ўжо будзе ніжэй за гарызонт. І ўбачыць, як наша зорка будзе закрыта на 76% месяцам з Беларусі, на жаль, не атрымаецца. А ў нас яшчэ дастаткова часу, каб спланаваць лета 2026 года і выбраць ідэальнае месца для назірання за гэтай захапляльнай астранамічнай з'явай. Калі вам спадабалася відэо, то падпішыцеся на мой канал, каб не прапусціць выхад новых ролікаў. Цісніце падабайку, калі лічыце, што відэо было вам карысным, і абавязкова дзяліцеся з сябрамі. Калі хочаце падтрымаць мяне фінансава, то зазірніце на Patreon. Дзякую ўсім тым, хто ўжо гэта зрабіў. А калі гэта відэо набярэ 500 праглядаў і 100 падабаек, я працягну ствараць відэо такога фармату. Дзякуй, пачуемся!